які прапанаваў уручыць прызы якраз моладзі, выступоўцам у двух юнацкіх катэгорыях. Одна хвілінка. Я сам зачитаю адразу некалькі імёнаў пераможцаў. Па-першае, гэта Станіслаў Сашко, Азярцоўская сярэдняя школа Мінскага района. Калі ласка, я запрашаю сюды, Станіслаў. Цудоўнае выступленне, я шчыра быў уражаны, магу паціснуць руку твою. Віншую. І вось такі сціплы канверт, але вельмі прыемны падарунак для Станіслава. Я ўпэўнены, у цябе цудоўныя театральныя, поэтычныя здольнасці. Запрашаю цябе быць нашым госцем, партнёрам і удзельнікам мерапрыемства. Дзякуй, дзякуй шчыра. Таксама запрашаю раз, два, три, чатыры квартэт. Квартэт, который захапіў адразу тэатральнай творчай падачы ўсіх членаў нашага журы. Гэта навучэнцы Браўлянскай гімназіі Арсеній Астапович, Захар Прыбыш, Роман Сасноўскі і Тимур Жирны. Вось яны акурат чацвёра у незвычайнай, вельмі яркай, вельмі тэатральнай, вельмі незвычайнай форме зачыталі долгогодомный твор Владимира Дубовки, который, поверьте, застанется в нашей памяти еще надолго. Вам новых поспехов. Я вам зраблю 3 конверты, але там значно больше призов у сярэдзіне. Віншую, дозвольте руку паціснуць. Дзякуй вялікі. Поверьте, калі разом з паэзіяй мы бачым тэатральнае выкананне, калі палае рэальнае вогнішча, калі хлопцы з душою зачытваюць паэзію і бачна, што ў іх сэрцы гэта паэзія адгукаецца, гэта многага варта. І каб не было, ну скажем так, сумневаў у гендернай перадузятасці маёй асабістай членаў журы, запрашаю Ульяну Мурманцеву, навучэнку Мінскай гімназіі номер 4, таксама сюды. Віншую Ульяну. Шчыра дзякуй. Лёна, удачи і новых поспехаў. Нізкі паклон. Мне застаецца яшчэ раз падзякчыць вам за такі актыўны ўдзел у гэтым конкурсе. Дзякуй.